Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова, які, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках: Facebook, Аднакласнікі, УКантакце, на канале YouTube. Расійскі пасол Міхаіл Бабіч, інспектуючы беларускія прадпрыемствы, аднымі з першых наведаў прадпрыемствы абаронна-прамысловага комплексу, такія як МЗКТ, Пеленг, Інтэграл. Чаму і пашла размова пра тое, што Расія хоча менавіта гэтыя прадпрыемствы купіць, ну, прынамсі, актывы гэтых прадпрыемстваў. Чаму менавіта гэтыя ваенныя прадпрыемствы цікавяць Маскву, і калі іх прадаць, як гэта паўплывае на наш суверэнітэт, мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. А гэта ваенны эксперт Александр Алесін і таксама эксперт аналітычнага цэнтра «Стратэгія» Валерый Карбалевич. Добры дзень, шаноўнае спадарства. Але калі можна, я адразу вось такога агульнага, можа быць, пытання. Мы гаворым не адзін раз ужо пра тое, што расіяне хочуць набыць там тое ці іншае беларускае прадпрыемства, якое іх цікавіць. Але ну вот сітуацыя: ёсць у мяне, да прыкладу, дача. Яна мне патрэбная, яна мне прыносіць задавальненне. Прыходзіць нейкі чалавек і кажа: «А прадай мне яе». А вот з чаго я павінен яе прадаваць? Вот чаму узнікла ўвогуле гэта тэма, што прадаваць нейкія беларускія прадпрыемствы расійскім алігархам? Спадар Валер. Ну, па-першае, Беларусь і Расія знаходзяцца ў саюзнай дзяржаве, і гаворка пра інтэграцыю двух краін ідзе ўжо 2 десятка гадоў, калі не больш. І ў рамках гэтых размоваў пра інтэграцыю адначасова гаворка ідзе пра некую прамысловую кааперацыю. І таму ўсё ж такі мне падаецца, што з гэтымі прадпрыемствамі сітуацыя больш складаная. Не думаю, што Расія хоча там 100% набываць, можа, кантрольны пакет хаця б іх задаволіў бы. Вось. Ну, расійскі капітал сёння ладзіць экспансію ў суседнія краіны, таму што ў рамках сваёй дзяржавы яму ўжо трохі цесна мусіць, таму што ўсё самае прыбытковае, якое дае прыбытак вельмі хуткі, то ўсё набыта, а тыя прадпрыемствы, дзеля атрымання прыбытку якіх трэба некія капіталаўкладанні вялікія, ну, гэта не цікава расійскаму капіталу. Таму ён шукае вось такія прыбытковыя прадпрыемствы паблізу. Спадар Александр, вы згодныя? Вот навошта нам нешта прадаваць, калі яно нам, па-першае, і самім патрэбнае, а па-другое, і прыбытак прыносіць? Размова ж не ідзе пра нейкія стратныя прадпрыемствы ці калгасы. Вот хай прыязджаюць і купляюць, то не? Ну, все дело в том, что сейчас Россия находится в очень сложном положении. В связи с введением санкций, которые ввели Соединенные Штаты Америки, особенно после 2014 года, Россия потеряла поставщиков очень важных компонентов военной техники и вооружения. Компоненты это были не оружие, это были элементы электронные, это было оптика, электронное оборудование и так далее, необходимое для спутников, для их ракетной техники и так далее. И когда вот этот рынок был для них закрыт, то они обратились туда, где это можно взять. И опыт Украины заставляет их, как говорится, желать полного приобретения этих заводов. Потому что вдруг Беларусь перебежит. У них в статьях так и пишут, что хватит нам украинского опыта, давайте вот либо наладим параллельное производство, а если не наладим, то, ну, каким-то образом получим активы эти у Беларуси, чтобы потом вопрос не возникал. Нам, конечно, нет смысла это дело продавать, потому что эти предприятия являются уникальными. Дублеры, которые были в Украине, дублеры, которые были в Российской Федерации, они все потеряны. В свое время, когда у России были хорошие отношения с США и с блоком НАТО, они считали ненужным держать эти военные производства. Но а в Беларуси эти активы сохранились. И я думаю, что как раз наоборот, наш интерес держать эти активы, развивать, не давать им умирать и торговать не только с Российской Федерацией, но и с теми странами, которые у нас есть военно-техническое сотрудничество, допустим, Китай, Вьетнам, ну и очень много стран, с которыми мы осуществляем сотрудничество. И я думаю, что наоборот, нам надо придерживать эти активы. Пагаджуся, тым не менш, яшчэ одно такога агульнага характару пытання да вас, спадар Валеры. Вот было сказано спадаром Александром, что из-за санкцый Россия зараз шукае нейкія вот іншыя магчымасці вот набыць прадпрыемства. Уявім сабе, что прадаем нейкае прадпрыемства ці, скажем, кантрольны пакет акцый. То есть яно становіцца часткова беларуска-расійскім. На Россию складзены санкцыі. Ці не будуць гэтыя расійскія санкцыі аўтаматычна перакладацца на вот беларускае прадпрыемства, якое будзе прададзена там часткова ці цалкам расійскіму уладальніку? Безумоўна, гэта вялікая небяспека. І тады сапраўды, калі амерыканскія санкцыі будуць накладзены на гэтае сумеснае прадпрыемства, то это значыць, што прадаваць, экспартаваць прадукцыю гэтага прадпрыемства на сусветных рынках будзе вялікая праблема. Таму што амерыканскіх санкцый усе асцерагаюцца. Вось, і таму гэта таксама адна з прычын, чаму беларускія ўлады так неахвотна падтрымліваюць вось гэтыя расійскія прапановы. Давайте больш канкрэтна, спадар Александр, вы добры такі артыкул напісалі, менавіта ён і стаў падставай для нашай сустрэчы в эфіры. Прадпрыемствы, якія найперш цікавяць Маскву, нашыя прадпрыемствы ваенна-абаронча-прамысловага комплексу. Вось МЗКТ, чым ён цікавы, чаму менавіта ён? Ну, все дело в том, что существовало в Советском Союзе социалистическое разделение труда. И, допустим, одни компоненты военных систем делались в одной стране, другие в другие, или классы какие-то машин. Допустим, Ярославский завод делал двигатели, допустим, Камский автомобильный завод делал военные грузовики, которые могли быть сельскохозяйственными. Уральский завод тоже делал военные грузовики, а сверхтяжелую технику, внедорожную, делал по этому социалистическому разделению труда Минский автомобильный завод, вернее, его специальное производство колесных тягачей. И когда распался Советский Союз, оказалось, что производство специальных колесных тягачей и шасси, которые использовались как транспортеры для ядерных ракет, для подвижных мобильных комплексов, они остались в Беларуси. Получается, что ядерная мощь Российской Федерации зависит от союзника, который сейчас становится все более и более, как они считают, неуправляемым. Он может убежать. И как это так? Вот такая гигантская страна, такая гигантская мощь, могучее государство, но зависит от прыщика на карте. Это очень сильно, так сказать, ну, подогревает интерес к этому предприятию, чтобы его захватить. Я думаю, что вот эта борьба не прекратится, она будет постоянно. Мы видим компании постепенно в прессе, нарастает вот этот ажиотаж, они говорят, что мы уже собственно сделали машину, и скоро, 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 скоро ее поставим на производство. Но на самом деле нет у них такой машины. Нет. Они потратили 12 лет и 300 миллионов и не сделали. Как обычно, наверное, распилили эти деньги. И они хотят психологически надавить на руководство Беларуси, чтобы оно сдалось и продало им по дешевке, по сходной цене это предприятие. Ну, точно так же и с другими предприятиями. И Пелен, который выпускает оборудование для спутников, и Интеграл, который выпускает микросхемы для спутников, для боевых ракет и для других систем. Поэтому вот это нужда. Нужда такая, но гордость не позволяет им заплатить хорошую цену, как мне кажется. Спадар Валер, наколькі я памятаю, не першы раз ужо ўзнікае тэма пра продажу там актываў ці цалкам менавіта вот это завода колесных цягачоў. Нам выставляюць прэтэнзіі, что вы вот не хочете продавать, не хочете, вот як вы сказали на пачатку размовы, там інтэграцыя вот это вот у межах саюзнай дзяржавы. Як гэта ўвогуле наша адмова пастаянна, скажем, той же самы МЗКТ прадаваць, уплывае на наши адносіны з Расіяй? Ёсць нейкія там дадатковыя тады нейкія ціск ці яшчэ што? Ну, бачыце, Лукашенко тут вядзе такую даволі хітрую палітыку. Ён жа не кажа з самага пачатку: не, нічога не прададзім. Ён гандлюецца, торгуецца. Ён выстаўляе некую цэну, потым адмаўляе, потым зноў выстаўляе, потым зноў адмаўляе. І менавіта вось такая гульня, і мне падаецца, яшчэ больш раздражняе Маскву. А, зразумела, гэта выклікае пэўнае незадавальненне расійскага кіраўніцтва, і я думаю, што гэта адна з прычын вось таго крызісу ў адносінах, які зараз з'явіўся, калі Масква уключае эканамічны шантаж дзеля таго, каб, як кажуць у Маскве, ажыццявіць паглыбленне інтэграцыі. То бок, я думаю, што тут гаворка не толькі ідзе пра будаўніцтва саюзнай дзяржавы, але і пра некія канкрэтныя эканамічныя праекты, магчыма, што і пра ваенна-прамысловы комплекс. Ну, пока мы ж не ўсё ведаем, што, пра што ідуць канкрэтныя перамовы. Вось зараз вядома, што расійская частка той сумеснай нібыта групы, якая была створана перад Новым годам падчас двух візітаў Лукашэнка ў Крэмль, для таго, каб абмеркаваць перспектывы двухбаковых дачыненняў, вось расійская група прапанавала некі праект, і гэтыя прапановы прыйшлі ў Менск. Змест іх пакуль не вельмі вядомы, ну, але вось такія прапановы ляжаць на стале у кіраўніка Беларусі. А вот што далей будзе, это цікава. Спадар Александр, ўсё ж такі, скажем, узнікла пытанне пра продажы таго ж самага МЗКТ. Вот што страшнага? Вы сказалі, мы не павінны прадаваць, мы павінны неяк самі вот укладацца, развіваць і гэтак далей. А што страшнага? Вот наши ж, як нам кажуць пастаянна, стратэгічныя партнёры, саюзнікі, браты навек, там, рускія са знакам мінуса. Вот чаму вот не прадаць? Взять грошы на новыя тэхналогіі. Ну, все дело в том, что тут существует целый промышленный кластер. Кластер включает не только производство, сам завод, но и соответствующие институты в Академии наук. Наш БНТУ наша, где готовят специалистов. Кроме того, существует, допустим, даже ГПТУ, который готовят рабочих. Это целая школа, целая иерархия, которая сложилась за советское время. Главное ведь люди, главное мозги. Сложился коллектив конструкторов, который способен в короткое время выполнить индивидуальный или мелкосерийный заказ. Вот такой, можно сказать, смешной случай, когда сделали для арабского шейха, сделали 3 машины специальных. На одной его собственные апартаменты возили, на второй гарем, на третьей машине кухня и запас воды. То есть ему специально по заказу вот сделали, причем за короткое время. Или, допустим, второй шейх для охоты в пустыне там охотился для соколиной охоты, попросил, чтобы ему тягач сделали для бульдозера. Где, бульдозер для чего ему в пустыне? Чтобы расчистить песок и поставить палатку. Вот понимаете, и это вроде мелочь, но такие заказы и по военной части поступают. Мелкосерийное производство, когда нужно сделать вот это. И главное, чтобы не утекли мозги. Вот эта конструкторская школа самое важное. Не железо важное, не вот эти вот цеха, допустим, а самое главное — люди. Дзякуй вялікі, перарвемся на невялічкую паузу. Я нагадаю, што гэта сумесны выпуск Еўрарадыё і Е-прамовы. У мяне ў гасцях Александр Алесін, Валерый Карбалевич. Абмяркоўваем жаданне Расіі купляць нашы ваенныя заводы. Слухайце, праз хвіліну вернемся. Нашептали, ну что тебя нашептали, друзья? Друзья наши такого страшного, что вся зависла. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Пры мікрафоне Роман Усцінаў. Каротка пра асноўныя падзеі. Расійскі пасол Михаил Бабіш, інспектуючы беларускія прадпрыемствы, аднымі з першых наведаў такія знакавыя прадпрыемствы абаронна-прамысловага комплексу, як МЗКТ і «Інтэграл». Эксперты адразу зазначылі, што такая цікавасць прадстаўніка расійскага прэзідэнта ў Беларусі азначае адно – цікавасць расійскага боку да актываў гэтых прадпрыемстваў. На думку ваеннага эксперта Александра Алесіна, расійскі бок зацікаўлены ў поўным выкупе беларускіх прадпрыемстваў. Опыт Украины заставляет их, как говорится, желать полного приобретения этих заводов. Потому что вдруг Беларусь перебежит. У них в статьях так и пишут, что хватит нам украинского опыта, давайте вот либо наладим параллельное производство, а если не наладим, то ну, каким-то образом получим активы эти у Беларуси, чтобы потом вопрос не возникал. Нам, конечно, нет смысла это дело продавать. Працяг размовы пра жаданне Расіі купіць беларускія ваенныя заводы слухайце адразу пасля выпуску навінаў. У Беларусі перамог Уладзімір Зяленскі. Пра гэта сведчаць вынікі галасавання на выбарах прэзідэнта Украіны на двух участках у нашай дзяржаве. Дадзеныя з'явіліся на сайце ЦВК Украіны. Агулам прагаласавалі 1053 чалавекі. Зяленскі набраў 41% галасоў. Александр Лукашенко адправіў былога міністра сельскай гаспадаркі Леоніда Зайца і былога віцэ-прэм'ера Михаила Русага на працу ў Магілёў. Пра запланаванае прызначэнне паведамляе прэс-служба кіраўніка дзяржавы. Зайцы і Русы былі звольненыя 27 сакавіка. Былы міністр сельскай гаспадаркі цяпер стане старшынём Магілёўскага аблвыканкама, а былы віцэ-прэм'ер памочнікам прэзідэнта па гэтай вобласці. Роман Усцінаў, служба інфармацыі Еўрарадыё. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук і разам з маімі гасцямі ў студыі ваенным экспертам Александром Алесіным і экспертам аналітычнага цэнтра «Стратэгія» Валерыем Карбалевічам мы абмяркоўваем цікавасць Расіі да беларускіх прадпрыемстваў абаронча-прамысловага комплексу. Спадар Валер, вот мы на самом пачатку гаварылі пра тое, што новапрызначаны расійскі пасол Михаил Бабіч ездзіць па беларускіх прадпрыемствах, у тым ліку наведаў згаданыя прадпрыемствы МЗКТ, Пелінг, Інтэграл, і хтосьці там паўжартам сказаў, што вот інспекцыя такая інспектуе беларускія прадпрыемствы. А гэта ўвогуле нармальна ці не, калі вось пасол ездзіць па такіх прадпрыемствах, прычым ладна, калі б ён паехаў некуды там, я не ведаю, там, на малочны камбінат. Ён же ж паехаў на ваенныя заводы фактычна. Ну, в самім факце наведвання тых прадпрыемстваў, прадукцыі якіх часткова ідзе ў Расію, я нічога дрэннага не бачу. Я ведаю, што і іншыя амбасадары іншых краін цікавяцца такімі прадпрыемствамі, прадукцыі з якіх у кааперацыі з прадпрыемствамі той краіны, якія яны прадстаўляюць. Вот. Таму сам факт тут не вельмі такі негатыўны. Іншая справа, што сама асоба спадара Бабіча выклікае пэўнае раздражненне і ў кіроўнай эліце беларускай, і ў палітызаванай частцы беларускага грамадства, таму што ў яго такі не толькі дрэнны бэкграунд, але і ягоныя апошнія дзеянні, апошнія паводзіны, ну, выклікаюць шмат пытанняў. Таму што вядзе ён зусім не як амбасадар суседняй краіны, а, ну, як бы это сказаць, больш далікатна, як прадстаўнік дзяржавы ў краіне-сатэліце. Вось. Ён не ходзіць на тыя мерапрыемствы, на якія звычайна ходзяць амбасадары, на прыёмы. Адмовіўся паехаць у Хатынь разам з усімі амбасадарамі, якія ёсць у Беларусі, якіх вазіў міністр замежных спраў Макей. Дае каментары, інтэрв'ю, у якіх, ну, так, скажем так, даволі зняважліва ацэньвае не толькі прадстаўніком МЗС, але і нават кіраўніка дзяржавы беларускай. І таму вось гэты кантэкст, Вось ён, мне падаецца, выклікае вось такія асацыяцыі і такія адмоўныя эмоцыі у людзей, якія сочаць за гэтым. Спадар Александр, ёсць такі выраз «фамільнае срэбра». Вот нейкія прадпрыемствы, якія, ну вот, ну, прадаць ніяк, вот лічыцца, што не можна, таму што гэта вот нейкі такі каштоўнасць, якую нельга страціць. Ваенныя прадпрыемствы ці пра абарончыя прадпрыемствы, ці прадпрыемствы такого падвойнага прызначэння, вот наколькі я ведаю, да такога фамільнага срэбра і адносяцца. Наколькі ўвогуле можна размаўляць на тэму: «А давайте-ка мы купим у вас ваше фамильное срэбра»? Ну, все дело в том, что есть такая поговорка: «Съест он съест, так кто же ему даст?» Все дело в том, что все эти предприятия очень высокотехнологичны. Они идут в русле мировых тенденций развития науки и техники. И для того, чтобы конкурировать на мировых рынках, в том числе и на таких, ну, привередливых рынках, как рынки арабских стран, Персидского залива, как стран Юго-Восточной Азии и так далее, эти предприятия должны идти в ногу с научно-техническим прогрессом, и поэтому это, ну, можно сказать, лучшая часть нашей промышленности, нашей науки. Кроме того, здесь очень много инновационных, так сказать, венчурных предприятий частного сектора. То есть люди проявляют творческую инициативу, налаживают часто очень за собственные деньги какие-то производства, которые пользуются большим спросом. Поэтому, конечно же, это завтра нашей экономики. И смотрите, мы получили от торговли оружием, как сказали в военно-промышленном комитете, более миллиона долларов. И есть Миллиарда. Миллиарда, да, прошу прощения. И тенденция, в общем, такая, что это количество будет увеличиваться. Все дело в том, что военная техника, особенно электроника, программное обеспечение, стоит безумно дорого. И, в общем, все больше и больше эти виды оружия будут занимать свое место во многих странах. Я думаю, что, конечно, именно по этой причине это даже не фамильное серебро, это фамильное золото. Пытанне адно, але я б яго падзяліў на два такіх складнікі. Адзін палітычны, другі, можа быць, ваенна-эканамічны. Вот калі раптам уявіць сабе, што ўсе пералічаныя прадпрыемствы ці там актывы іх там ці там нейкія пакет акцый, кантрольны, некантрольны, але прадаецца расійскаму боку. Як гэта паўплывае на такую, можа быць, не вельмі уяўную, рукамі не намацаеш, але з'яву, як суверэнітэт і незалежнасць нашай краіны? Вот з палітычнага пункту гледжання, у свеце даведваюцца, што Беларусь Расіі прадала свае вядучыя прадпрыемствы абаронна-прамысловага комплексу. Як это паўплывае на наш палітычны імідж, увогуле палітычны аспект вот гэтага пытання? Ну, паўплывае дрэнна. Я хочу нагадаць, што одну порцыю фамільнага срэбра Беларусь прадала Расіі. Я маю на ўвазе Белтрансгаз. То бок, калі вельмі моцна прыціснула, то давялося прадаваць. Вось, зразумела, чым больш эканамічная залежнасць адной дзяржавы ад другой, тым менш яе калідораў магчымасцей для некага манеўравання. А асабліва калі гэта вялікая дзяржава, вось, якая знаходзіцца побач, якая з'яўляецца суседам. Таму зразумела, што продажа вось гэтага фамільнага срэбра суседу, ад якога залежнасць і так вельмі вялікая, ну, зменшыць эканамічны, а значыць, і палітычны суверэнітэт краіны і яшчэ больш умацуе у замежных актараў такое думку, што Беларусь не вельмі самастойна, што Беларусь вельмі моцна залежыць ад Расіі. Такая думка і сёння ёсць. Ну а вось продаж найбольш моцных прадпрыемстваў ВПК Расіі, зразумела, даволі моцна ударыць па іміджу беларускай дзяржавы і беларускага кіраўніка. Спадар Александр, а вот да вас тое ж самае пытанне, але з вот ваеннага пункту гледжання. Прадаем мы гэтыя прадпрыемствы Расіі. Вот з ваеннага пункту гледжання, з абарончага там ці з гандлёвага, як вы сказалі, мільярд зарабілі толькі на гандлі ўзбраеннямі. Што мы губляем? Ну, прежде всего, теряем возможность модернизации вооружений нашей собственной армии. Смотрите, Российская Федерация с 2002 года отказывается нам поставлять ракетные комплексы оперативно-тактические «Искандер-Э». Мы у них просили с 2002 года. Ответ отрицательный. Ну, некоторые эксперты говорят, что российское ФСБ запрещает, боятся, что секреты через Беларусь утекут. Кроме того, ведь они нам не поставляют современное зенитно-ракетное оружие С-400 и многое другое. То есть ощущение такое, что Россия не заинтересована в модернизации белорусской армии. Хотя, может, это спорное такое мнение, но они хотят, наверное, сами нас защищать. Здесь расположить базы и сказать, зачем вам собственная армия, когда вот мы вас будем защищать и как это окучивать. Я думаю, что это именно признак суверенитета. Чем наш жизнеспособнее будет военно-промышленный комплекс, тем крепче будет наш суверенитет. Мы сможем получать собственное оружие. И система ракетный «Искандер» именно говорит об этом, что мы не только приобрели оружие упреждающего удара, но кроме того еще товар очень, который имеет большой спрос на рынке. И кроме того мы получили производство этих систем на своей территории, причем при помощи китайцев. Полонез, вы маете на увазі. Да, полонез. И ведь, смотрите, россияне даже не дали нам испытать на собственных полигонах. У них же бесчисленно полигонов и большие пространства. Кажется, что там запустить эту ракету? А мы пускаем через 9 районов над головой у людей неопробованную ракету, да, и потому что нам не разрешили россияне. Вот смотрите, получается, что они не заинтересованы в нашем развитии ОПК, они заинтересованы в том, чтобы его прибрать к рукам. Прагучалі такія словы зараз, вот, яны хочуць тут размясціць свае базы і самі нас абараняць. Не першы раз ужо гучаць вось гэтыя, там, я не ведаю, там, перасцярогі наконт того, что вот базы расійскія, там, может быть, ракетныя нейкія, там, аэрадромы, там, яшчэ что-нибудь. На сённяшні дзень, наколькі гэта ўсё ж такі рэальна, спадар Валер? Ну, абодва бакі кажуць, што пытанне пра базы няма ў парадку дня перамову. Хаця у кулуарныя звесткі трошкі іншыя. А гэта зноў жа пытанне, тое пытанне, пра якое мы размаўлялі ўжо, пытанне пра суверэнітэт, толькі пра вайсковы суверэнітэт. Таму што калі ўявіць, што тут з'яўляюцца некія расійскія вайскоўцы, расійскія вайсковыя базы, расійскія вайскоўцы, якія падпарадкоўваюцца некаму расійскаму генералу ці галоўнакамандуючаму расійскай арміі. І гэта значыць, што без ведама беларускага палітычнага кіраўніцтва можна будзе выкарыстоўваць гэтыя вайсковыя падраздзяленні ў нейкіх крытычных сітуацыях. То бок, ну, асабліва з улікам таго, што сёння Расія з Захадам знаходзіцца ў сітуацыі вострай канфрантацыі, Беларусь можа быць уцягнута ў чужую вайну, у чужы канфлікт. Акрамя ўсяго іншага, для аўтарытарнага кіраўніка вельмі важна абсалютны кантроль над той тэрыторыяй, якой ён гаспадар. А калі тут з'явяцца расійскія вайсковыя базы, ён перастане быць такім гаспадаром. То бок ён траціць ваенны суверэнітэт над Беларуссю. Таму для Лукашэнкі гэта пытанне вельмі хваравітае. І я думаю, што наўрад ці ён пойдзе на саступкі ў гэтым пытанні. Спадар Александр, скажите, калі ласка, ўсё ж таки, на ваш погляд, ёсць нейкія, ну, я не ведаю, там, дамоўленасці, якія могуць у далейшым прымусіць наше кіраўніцтва пайсці насустрач пажаданням Масквы, Крамля і прадаць актывы вось гэтых беларускіх прадпрыемстваў? Што ўвогуле, на ваш погляд, можа прымусіць нас пайсці на гэты крок? Ну, если мы вспомним историю торга вокруг МЗКТ, то в свое время Лукашенко предложил: дайте нам 3 миллиарда долларов или акции Башнефти. То есть вопрос может возникнуть в случае, если конфликт по поводу энергоносителей примет очень острую форму. Очень острую форму, либо цены поставляемые нам нефти, либо объем поставляемой нам нефти будут, ну, препятствовать нормальной деятельности наших нефтеперерабатывающих предприятий и объему выручки от продажи нефтепродуктов в Западную Европу. Это один из важных наших, так сказать, кусков экспорта. Вот. Думаю, что гипотетически можно представить ситуацию, что Россия, ну, может пойти на экономическое давление такой степени, что, ну, заставит отдать эти активы. Я, конечно, не думаю, что конфликт примет такой степень остроты, но если Россия предложит нам хорошие объемы нефти, дешевой нефти или нефти какие-то месторождения, то я не исключаю, что, учитывая важность вот энергоносителей для нашей страны, такая сделка может состояться. Хотя, ведь понимаете, это актив, который можно продать только один раз. А что дальше? А как дальше? Поэтому я считаю, что вероятность все-таки этого мала. В ближайшее будущее мы не увидим этого. Можно реплика невеликая? Я думаю, что пытанне про нафтовый офшор ўжо амаль закрыты пасля таго падатковага манеўру, які зараз ажыццяўляецца ў Расіі. Таму я думаю, што пра доходы ад нафты, ну, трэба забыць просто. Гэта фраза, вот вы апярэдзілі маё пытанне. Лукашенко сказаў, што я не прадамся за 3 бочкі нафты, але ўсё ж такі, калі гэта будзе не 3 бочкі, а 3 свідравіны нафты, якія нам перададуць, ці там у якасці кампенсацыі за падатковы манёвр нам скажуць, а вы прадайце нам акцыі МЗКТ. Магчыма такое ці не? Ну, ведаеце, я думаю, што вот пасля таго, як уступіць у сілу, вось завершыцца гэты падатковы манеўр, то гэтыя свідравіны нафтавыя, яны ўжо не будуць такія каштоўныя, як яны былі дасюль. Я думаю, што сітуацыя памяняецца. То бок, унутраныя цэны на нафту ў Расіі, яны падыходзяць да сусветных. Вось. І таму Беларусь траціць статус нафтавага офшора, і ўсе прыбыткі ад нафты, яны збліжаюцца да нуля. Таму як бы пра гэтыя свідравіны ўжо, я думаю, што гаворка нават не цікавая. А іншае пытанне, вось калі сапраўды там 3 мільярды дасць, сапраўды, ну, дасць Расія, што для Расіі не вельмі вялікія грошы, дарэчы. Вось. Ну, не ведаю, я думаю, што гэта была такая цана дзеля таго, каб адмовіцца ад продажы. І калі сапраўды Расія скажа, ну давайте за 3 мільярды, я думаю, што Лукашенко скажа, не, за 3 мільярды ўжо не продам, давайте 6. Бабіч заявіў у апошнім сваім інтэрв'ю, што ніяка от замаху на беларускі суверэнітэт у планах Крамля няма і гэтак далей. Можна цытаваць, але ці можна яму верыць? Ці можна лічыць, што вот спробы набыць гэтае прадпрыемства гэта такі прыхаваны замах на наш суверэнітэт? Я думаю, что, конечно, если мы потеряем эти активы, мы перестанем, значит, участвовать в перевооружении нашей армии. Это будет делать другая страна, которая делает это не всегда охотно. Вот в чем дело. Ведь тот, кто получает от кого-то оружие, он зависит от поставщика оружия. Поэтому чем меньше мы сможем производить своего оружия, тем больше мы будем зависеть от продавца этого оружия. Но в данном случае пока Россия наш основной продавец. Вот в чем дело. Поэтому здесь суверенитет и ОПК – это две медали, две стороны одной медали. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў мяне ў гасцях былі Александр Алесін, Валерый Карбалевіч, абмяркоўвалі імкненне і жаданне Расіі набыць знакавыя беларускія абарончыя прадпрыемствы. Дзякуй вялікі. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова.